Андре Маруа «Пакаранне золатам». Пераклаў з французскай мовы Юрка Гаўрук. Я ўгледзеў, увайшоўшы ў нью-ёркскі рэстаран «Залатая змяя», дзе звычайна абедаў, за першым сталом невялічкага дзядка, які еў вялізны крывавы біфштэкс. Я звярнуў увагу на свежае мяса, вельмі рэдкае ў той час, і тонкі засмучаны твар старога. Напэўна, я яго калісьці ведаў, у Парыжы ці ў іншым месцы. Уладкаваўшыся, я паклікаў гаспадара, бойкага і спрытнага перыгорца, які здолеў з гэтага цеснага падвальчыка зрабіць прытулак для гурманаў. Скажыце мне, пан Рабер, кліент, што направа ад дзвярэй, француз, я не памыліўся? Каторы? Той, што адзін сядзіць? Гэта пан Бурдак, ён тут бывае кожны дзень. Бурдак? Прамысловец? Ну так, я цяпер пазнаю. Я ніколі не бачыў яго ў вас. Бо ён прыходзіць, як правіла, раней за ўсіх. Чалавек гэты не любіць кампаніі. Гаспадар нахіліўся да мяне і ціха прамовіў. Дзівакі яны, ведаеце, гэты пан і яго жонка. Нейкія не такія, як людзі. Ён заўсёды снедае адзін. Ну, добра, прыходзьце ўвечары о 7 гадзіне, і за абедам вы застанеце яго жонку, таксама адну. Можна падумаць, што яны пазбягаюць адно аднаго. Тым часам адносіны ў іх найлепшыя. Жывуць яны разам у гатэлі «Дэль Моніка». Для мяне гэта сям'я загадка. «Шэф, рахунак на 15», – далажыў афіцыянт. Пан Рабер адышоў ад мяне, але з галавы маёй усё яшчэ не выходзіла гэта дзіўная пара. Бурдак. Ну ясна, я яго сустракаў у Парыжы. Паміж першай і другой вайной яго часта можна было ўбачыць у драматурга Фабера, які чамусьці сябраваў з ім. Мабыць, таму, што ў абодвух была аднолькавая цяга надзейна хаваць капіталы і аднолькавы страх вылецець з капіталамі ў трубу. Бурдак. Напэўна, яму ўжо каля 80 год. Я прыпамінаю, што ў 1923 годзе ён кінуў справы, нажыўшы немалую колькасць мільёнаў. Тады яго турбавала зніжэнне курсу франка. Гэта чорт ведае што, лямантаваў ён. Я працаваў 40 год, каб апынуцца голым на вуліцы. Не толькі мая рэнта і мае аблігацыі зараз нічога не варты, нават мае лепшыя акцыі не падымаюцца. Нашы грошы цякуць як вада. Як мы будзем жыць на старасці год? Рабіце, як я, параіў яму Фабер. Я перавёў усё, што маю, у фунты стэрлінгаў, самая цвёрдая валюта. Калі мне давялося бачыць іх ізноў гады праз 3 ці 4, абодва былі збянтэжаныя і разгубленыя. Бурдак паслухаўся Фабера, але тут праз некаторы час Пуанкарэ падняў франк, а фунты стэрлінгаў пакаціліся ўніз. Цяпер Бурдаку не давала спакою думка, як ухаваць свае прыбыткі ад падаткаў, якія няўхільна раслі. «Вы дзіця», – навучаў яго Фабер, – «рабіце, як я. Адзіная і самая надзейная валюта – гэта золата. Каб вы ў 1918 купілі залатыя зліткі, ніхто б не бачыў вашых прыбыткаў, вы б не плацілі падаткаў і сёння разбагацелі б яшчэ больш. Памяняйце на золата ўсё, што ў вас ёсць, і будзеце жыць, як у Бога за пазухай». Бурдак паслухаўся. Ён і яго жонка накупілі золата, дасталі адмысловы куфар і цешыліся тым, што час ад часу, прачыніўшы дзверы ў запаветны куток, маліліся на свайго ідала. Потым, гадоў 10, яны мне не пападаліся на вочы. Нейк раз у 1937 годзе я іх сустрэў у гандляра карцінамі ў прадмесці Сент-Анарэ. Ён галантны і сумны, яна рухавая і наіўная, маленькая акуратная бабулька у чорным шаўковым плацці з карункавым жабо.
Вы мастак, паважаны пане, звярнуўся ён да мяне. Скажыце, калі ласка, ці можна спадзявацца, што падаражэюць імпрэсіяністы? Вы часам не чулі? Мне кажуць, што, напэўна, але ж яны і так у цане, не дакупішся. Трэба было запасацца імі ў пачатку стагоддзя. Мабыць, самае ідэальнае дазнацца, якая новая школа заменіць іх, каб набыць карціны зараней, пакуль яны не ўвайшлі ў моду. Але, на жаль, ніхто не дае гаранты. Што за эпоха? Нават эксперты нічога не ведаюць. Вы проста не паверыце. Я іх пытаю, што цяпер найбольш у хаду? Яны вагаюцца, дарагі мой, блытаюцца. Адны кажуць «Утрыло», другія «Пікассо». Але ж гэта ўсім вядома. «Ну, а як ваша золата?» – запытаў я. «Яно пры мне. Дабавілася яшчэ некалькі зліткаў. Але ж урад мае намер рэквізаваць золата, ачысціць прыватныя сейфы. Гэта жахліва. Вы мне скажаце, самае разумнае пераправіць усё за мяжу. Правільна, дарагі мой, правільна, але куды? Брытанскі ўрад такі ж цвердалобы, як і наш. Галандыя і Швайцарыя – прахадны двор у выпадку вайны. Застаюцца Злучаныя Штаты, але ж там пры Рузвельце сам даляр. Ну, і туды трэба ехаць жыць, каб не рызыкаваць, што калі-небудзь нам перакрыюць дарогу да нашай маёмасці». Не памятаю, што я тады адказаў. Ва мне падымалася злосць на гэтых старых, што як смала чапляліся за свой скарб у той час, як развальвалася цывілізацыя. Выходзячы з галерэі, я развітаўся з імі і назіраў, як яны асцярожна ступалі дробнымі крокамі, абое ў чорным, карэктныя і непрыемныя. І вось ізноў я сустракаю іх на Лексінгтон-авеню ў рэстаране «Залатая змяя». Што яны рабілі ў час вайны? Якім чынам трапілі ў Нью-Йорк? Мне цікава было даведацца пра гэта, і калі бурдак устаў, я падышоў да яго і назваў сябе. «Ах, як жа, вельмі добра помню», – ажывіўся ён. «Якое шчасце пабачыць вас ізноў, дарагі мой пане! Спадзяюся, вы не адмовіцеся зрабіць нам гонар і прыйсці да нас на шклянку чаю у гатэль «Дельмоніка». Моя жонка будзе так рада. Жыццё ў нас аднастайнае, ангельскай мовы мы не ведаем, ні я, ні яна. І вы пражываеце ў Амерыцы пастаянна. Іначай нельга. Я вам усё растлумачу. Прыходзьце заўтра о 5 гадзіне. Я прыняў запрашэнне і з'явіўся ў вызначаны тэрмін. Пані Бурдак была ў тым самым чорным шаўковым плацці з карункавым жабо, што і ў 1937 годзе, і ў жамчужным калье. Яна мне здалася занадта змрочнай. «Мне так нудна», – паскардзілася яна. «У нас усяго 2 пакоі, ніякіх сяброў. Ах, ніколі я не думала, што давядзецца канчаць свой век у выгнанні». «Мадам, хто ж вас прымусіў?» – запытаў я. «Наколькі мне вядома, у вас не было асаблівых прычын баяцца немцаў. Я разумею, што вам не хацелася жыць пры іх, аднак па сваёй волі адплываць у чужую краіну выгнаннікамі, не ведаючы мовы. О, немцы тут ні пры чым, мы прыехалі сюды яшчэ да вайны», – журботна прамовіла яна. Яе муж падняўся, прачыніў дзверы ў калідор, каб праверыць, ці не падслухоўвае хто, замкнуў іх, потым, вярнуўшыся, сеў і ціха сказаў мне: «Я вам усё растлумачу. Мы ведаем, што вы чалавек стрыманы і ахвотна выслухалі б вашу параду. Ёсць у мяне амерыканскі адвакат, але вы мяне лепш зразумееце. Дык вось, не ведаю, ці помніце вы, што як прыйшоў да ўлады Народны фронт, мы палічылі небяспечным трымаць нашы залатыя зліткі ў французскім банку.
нам удалося знайсці спосаб пераправіць іх надзейна і ўпотай у Злучаныя Штаты. І, натуральная рэч, мы вырашылі там замацавацца. І не для таго, каб не разлучацца з нашым золатам, а нейк само па сабе. У Нью-Йорку, аднак, у 1938 годзе мы яго памянялі на даляры, бо не верылі і мелі падставу, што Амерыка дапусціць новую дэвальвацыю. Апроч таго, добра інфармаваныя людзі нам сказалі, што Расія збівае цану на золата, разгарнуўшы ў Сібіры геалагічныя пошукі. Але тут была праблема, у якой форме захоўваць нашы грошы. Рахунак у банку, у папяровых далярах, у акцыях. Калі б мы накупілі амерыканскіх аблігацый, нас бы прымусілі плаціць падаходны падатак, а ён тут вельмі вялікі. І мы ўсё пакінулі ў папяровых далярах, я не стрымаўся і перабіў яго. Значыцца, каб не плаціць 50% падатку, вы гатовы выкінуць на вецер усе 100? Тут іншая прычына, прамовіў ён таямнічым голасам. Мы прачувалі, што будзе вайна, а значыцца, рахункі ў банках могуць замарозіць, сейфы ачысціць, тым болей, што мы не з'яўляемся амерыканскімі грамадзянамі. І мы вырашылі трымаць нашы грошы заўсёды пры сабе. Пры сабе? Аслупянеў я. Што вы такое гаворыце тут, у гатэлі? Абое схілілі галовы з усмешкай. Потым пераглянуліся, як хітрыя змоўшчыкі. Так, прамовіў ён ледзь чутна. Так, тут у гатэлі. Мы ўсё, даляры і трошкі золата, паклалі ў дарожны чамадан. Ён там, у нашай спальні. Бурдак падняўся, адчыніў суседнія дзверы і, узяўшы мяне за руку, паказаў мне на вялізны чорны чамадан. Самы звычайны на выгляд. «Вось!» – прашаптаў ён, як святар перад алтаром, і зачыніў дзверы. «А вы не баіцеся?» – запытаў я, што пра гэтую гісторыю са скарбам у чамадане дачуюцца. Якая спакуса для зладзеяў? «Не», – адказаў ён, – «ніхто гэтага не ведае, апрача нашага адваката і вас, якому я поўнасцю давяраю. Усё прадугледжана, магу вас запэўніць. Чамадан не прыцягвае ўвагі, як, скажам, куфар. Ніхто не падумае, што там столькі багацця. А галоўнае, мы заўсёды на варце, і ўдзень, і ўночы, тут, у пакоі. Вы ніколі не выходзіце? Разам ніколі. У нас ёсць рэвальвер у шуфлядзе ў століку каля чамадана. І хто-небудзь з нас абавязкова дзяжурыць. Я хаджу снедаць у французскі рэстаран, дзе мы з вамі спаткаліся. Мая жонка там абедае. Так што чамадан без нагляду не бывае. Вы разумееце? Ну, шаноўны пане Бурдак, аднаго я не разумею. Чаму вы асудзілі сябе на такое існаванне, мізэрнае, самотнае, як у манастыры? Падаткі. А што вам да іх? У вас жа столькі сродкаў, што вы маглі б жыць у раскошы да канца сваіх дзён. Справа не ў гэтым, нахмурыўся ён. Я не хачу аддаваць ім грошы, прыдбаныя мною ў вялікіх пакутах. Я паспрабаваў змяніць тэму гутаркі. Бурдак быў адукаваны, нядрэнна разбіраўся ў гісторыі. Мне цікава было паслухаць пра калекцыю аўтографаў, сабраную ім калісьці, але яго жонка, апантаная яшчэ больш, чым ён, павярнула зноў на ранейшае. «Ёсць адзін чалавек, якога я ўсё ж баюся», – сказала яна прыглушаным голасам. «Гэта наш метрдатэль, немец, што прыносіць нам пад сняданак. Позірк, які ён кідае часам на гэтыя дзверы, мне страшэнна не падабаецца. Але раніцай мы дома абое. Я думаю, што ў гэты час
Няма ніякай пагрозы. І яшчэ мелі клопат. Сабаку. У іх быў прыгожы пудзель, на рэдкасць разумны, які заўсёды ляжаў у кутку гасцінай. Але ж 3 разы на дзень яго трэба было выпускаць, і яны вадзілі яго на пераменку. Я развітаўся. Мне было прыкра ад іх вар'яцкай маніі, дурной упартасці. І разам з тым нешта прыцягвала мяне да гэтых незвычайных людзей. Пасля візіту да іх я часта знарок пачаў раней адрывацца ад работы, каб прыйсці на абед у залатую змяю роўна о 7 гадзіне. Тады я мог сесці за адзін стол з пані Бурдак. Яна не была такой ваўкаватай, як яе муж, і даволі наіўна дзялілася са мной сямейнымі трывогамі і праектамі. «Эжэн», аднойчы прызналася яна, «чалавек выключнай інтуіцыі, ён прадугледжвае ўсё. Сёння ўночы раптам у яго з'явілася думка, што ўрад можа абвясціць абмен грошай, каб выбраць іх з прыватных рук, і тады мы будзем вымушаны прад'явіць свае даляры». «Вядома, і што ж тут дрэннага?» «Гэта вельмі сур'ёзна», — сказала яна. «Мы нічога не прад'яўлялі, калі Міністэрства фінансаў Злучаных Штатаў у 1943 годзе ўзяло на ўлік маёмасць бежанцаў. На нас бы пасыпаліся непрыемнасці, але ў Эжэна ёсць новы план. Здаецца, у некаторых рэспубліках Паўднёвай Амерыкі падатак на прыбыткі не накладаецца. Калі б нам удалося туды перакінуць наш капітал». Як жа яго перакінуць, не паказаўшы ў таможні? Эжэн мяркуе, што трэба спачатку прыняць падданства тае дзяржавы, якую мы сабе выберам. Калі, напрыклад, мы станем уругвайцамі, перавод туды грошай будзе законны. Гэта мне паказалася настолькі забаўным, што назаўтра я прыйшоў у рэстаран снедаць. Пан Бурдак, як заўсёды, сустрэў мяне з радасцю. «О!» — заварушыўся ён. «Гэта так добра, што вы якраз прыйшлі. Я хацеў у вас запытацца, ці не ведаеце вы, якія трэба выканаць фармальнасці, каб стаць венесуэльцам?» «Не скажу, не ведаю». «А калумбійцам?» «Таксама не ведаю. Наконт гэтага вы звярніцеся ў консульствы адпаведных краін». «У консульствы? Вы што, ашалелі? Каб прыцягнуць увагу?» Ён з агідай адсунуў смажанае кураня і цяжка ўздыхнуў. «Што за эпоха! Вось бы нарадзіцца ў 1830 і пражыць увесь век без казначэйскага гвалту, без страху, што цябе абрабуюць. А цяпер кожная краіна разбойнік з вялікай дарогі, нават Ангельшчына. Я там прыхаваў некалькі карцін і габеленаў з разлікам даставіць іх сюды. І ведаеце, што яны ад мяне патрабуюць? 100% пошліну за вываз, што раўназначна канфіскацыі. Нас абкрадваюць, дарагі мой пане, як у цёмным лесе, як у цёмным лесе». Пасля гэтага я выехаў па справах у Каліфорнію, так і не даведаўшыся, кім яны сталі – уругвайцамі, венесуэльцамі ці калумбійцамі. Калі праз год я зноў вярнуўся ў Нью-Йорк, я запытаў пра іх у пана Рабера, гаспадара залатой змяі. «Скажыце, як бурдакі, вы штодня іх бачыце?» «О, не!» – здзівіўся пан Рабер. «Што вы? Хіба вы не знаеце? Яна памерла месяц таму назад, відаць, ад сардэчнай хваробы. І з таго дня яе муж сюды ні нагой, не іначай сам захварэў ад перажыванняў». Я ж уявіў сабе зусім іншую прычыну. Я паслаў старому спачуванне і папрасіў дазволу яго наведаць. Назаўтра ён пазваніў мне па тэлефоне, каб я прыйшоў. Ён быў вельмі бледны, страшэнна худы, губы белыя, голас, як з-пад зямлі. «Я толькі учора дачуўся аб вашым няшчасці», — прамовіў я, «і з'явіўся неадкладна.
каб вам чым-небудзь дапамагчы, бо апроч смутку і болю пасля такой страты, вы, я ведаю, цяпер і самі ў немагчымым становішчы. Не, не, запярэчыў ён, зусім не. Можна прывыкнуць. Праз акно мне відны прахожыя, праязджаюць аўтамабілі. І потым, скажу вам шчыра, жывучы так, я нарэшце адчуваю сябе ў бяспецы. Раней, ідучы снедаць, я проста мучыўся. Мала што магло здарыцца за маю адсутнасць. Хоць я ведаў, што там мая жонка, мой бедны друг. Але ж яна не любіла брацца за рэвальвер, асабліва, калі пачало здаваць сэрца. Цяпер я адчыняю дзверы, і чамадан у мяне заўсёды на воку. Перада мной тое, што мне даражэй за ўсё. І пакуты мае акупаюцца. Вось толькі адна бяда. Мой бедны Фердзінанд. Пудзель, пачуўшы сваё імя, падняўся, падбег і сеў у нагах гаспадара, пільна на яго паглядаючы. Нічога не зробіш. Я не магу цяпер сам вадзіць яго на прагулку, але дамовіўся з пасыльным па-іхняму «Белбой». І што за мова? Называлі б як людзі, пасыльны, а то ламай язык. Ах, гэта ангельская мова, чысты смех. Я знайшоў маладога хлопца, і за невялічкую плату ён абслугоўвае Фердзінанда, гуляе з ім, ну і ўсё іншае. Так што болей ніякіх сур'ёзных праблем у мяне няма. Вы мелі ласку, дарагі мой пане, прапанаваць мне вашу падтрымку. Але ж яно ідзе на лад. Усё ідзе на лад, магу вас запэўніць. А вы больш не збіраецеся перасяляцца ў паўднёвую Амерыку? Не, дарагі мой пане, не. Што я там буду рабіць? Вашынгтон больш не ставіць пытання аб абмене грошай, і ў мае гады... Ён сапраўды вельмі пастарэў. Умовы, у якіх ён сябе прымусіў жыць, падрывалі здароўе. Ружовыя шчокі выцвілі, завастрыліся. Кожнае слова вымаўлялася з натугай. Наўрад ці ён доўга працягне, падумаў я. Пераканаўшыся, што нічым яму не дапамагу, я развітаўся. Быў у мяне намер зрэдку заходзіць да яго, але праз некалькі дзён, разгарнуўшы «Нью-Йорк Таймс», заўважыў загаловак «Смерць французскага эмігранта, поўны чамадан даляраў». Я прачытаў рэпартаж. Паведамлялі пра старога бурдака. Яго знайшлі мёртвым, раніцай. Ён ляжаў на сваім чорным чамадане, закруціўшыся ў коўдру. Смерць была натуральная, скарб не крануты. Я прыйшоў у гатэль «Дельмоніка», каб даведацца, калі і дзе адбудзецца пахаванне. Таксама спытаў адміністратара, што з Фердзінандам. А дзе ж сабака нябожчыка пана? Прэтэнзій не паступала, аддалі гіцлям на жывадзёрню. А грошы? Калі не знойдуцца наследнікі, дык іх забярэ амерыканская казна. «Канец вясёленькі», — сказаў я, а сам падумаў, вясёленькі канец доўгай і нуднай гісторыі.